87 я узбярэ ў Гомелі абласны фестываль «Тата, мама, я. Футбольная сям'я». Спартывная свята пройдзе ў суботу 24 жніўня на стадыёне «Дзюшар нумар 8». Сёлетні фестываль сур'ёзна дадаў колькасна. У Гомельскай вобласці, акрамя абласнога, адбыліся тры раённыя адборы – у Рэчыцы, Мазыры і Калінкавічах. У кожным спаборнічалі па 40 спартыўных сем'яў. На абласным спісу двая даўжэйшы. Усяго ў рэгіёне фестываля хапіў 200 сем'яў. Толькі 14 з іх адправіцца на рэспубліканскі фінал, які адбудзецца 14 верасня ў Мінску. Цікавасць да спаборніцтваў у рэгіёне стабільна высокая. Прайшло ўже тры раённых фестиваля. И этот фестиваль, он будет отдельно от районных, потому что там три семьи победителя выходят в финал в республиканский, который будет в городе Минске проходить 14 сентября. И здесь на финальном областном этапе будут пять семей отбираться, которые будут участвовать. Спаборницкая программа ничем не отрознивается от попередних фестивалей. Таты, мамы и дети гуляют особенно. А пошних поделить на четыре взрослые категории. Молодшим 5 годов, старейшим 17. Стартуе абласны этап адбору фестывалю «Тата, мама, я. Футбольная сям'я» у 11 гадзін на полі стадыёна «Дзюшар нумар 8».